Больше як 8 мільйонаў дрэў плануюць высадзіць у Гомельскай вобласці за 7 дзён. Столькі новых насаджэнняў з'явіцца ў рэгіёне падчас правядзення тыдня лесу. Далучыцца да гэтай добрай справы можа кожны. Для гэтага трэба звярнуцца ў бліжэйшы лясгас альбо лясніцтва. Спецыялісты вызначаць месца і від працы, забяспечаць неабходным інвентаром і пасадачным матэрыялам. Добраахвотная акцыя пройдзе ў рэгіёне з 13 па 20 красавіка.